Заступник святый наш Михале, молитвы до Бога взнеси. Ратуй, коли усты моца хвали, моцаю Божией злой разгроми. Заступник святый наш Михале, молитвы до Бога взнеси. Ратуй, коли усты моца хвали, моцаю Божией злой разгроми. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Падчас гэтай імшы, ужо якой пачынаем святкаваць нядзелю, будзем маліцца за душу памерлай Фенько Яніны 3 гады пасля смерці, за душы памерлых сямей Фенько, Радзіон, Вільнявец і Жыбуль. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баран Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи свету, прими моление наше. Який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший,
Ісусу Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отца. Amen. Молимся. Боже наш Отче, Ты в литости и милосердности наибольше проявляешь свою всемогутность. Спосылай нам заўсёды Твою ласку, каб мы праз дасканалае хрысціянскае жыццё на зямлі дасягнули абяцанага шчасця ў небе, праз Пана нашага Jesúsa Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Амоса. Так каже Пан Усімагутний: «Гора безклопотним на Сіоні, і тим, хто спадзяецца на гору Самарійскую, тим, хто узлёг на ложак со слоновой кости и песится на своих постелях, кто есть и огнят со статку и телят сярэдзіны пашы, тым, хто спявае пад гукі гусляў, то выдумляе сабе, нібы Давід, музычныя інструменты, то п'е з келіхаў віно, намашчаецца найлепшымі алеямі і не перажывае з-за падзення Юзафа. Таму цяпер пойдуць яны ў выгнанне на чале палонных, і сціхне радасны крык распешчаных». Гэта Слово Божие. Хвали, душа моя Пана, хвали, душа моя Пана. Бог навеки заховає вірність, справедливо судить покривджаних, хліб дає покорним, Пан визволяє в'язня. Хвали, душа моя Пана. Пан відкриває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливых, Пан обороняє чужеземцев. Хвали, душа моя Пана. Пан сиротую даву підтримлює, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог Сионе, с поколения в поколение. Хвали, душа моя Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Ты, о человек Божий, позбегай помылок, и мкнися до справедливости, побожности, веры, любови, терпеливости и лагодности. Змагайся добрым змаганням веры. Тримайся вічного життя, до якого ти покликаний, і про якое ти дав добре визнання перед многими свідками, перед Богом, який дає життя усьому, і перед Єсусом, який дав перед Понтієм Пілатом добре свідчення. Наказую тобі заховувати заповідь чистой і беззаранной аж до об'явлення Пана нашого Єсуса Христа, якое у свой час покаже щасливий і один і моцний, король над королями і пан над панами, один і несмиротний, який живе у недоступному світлі,
якога ніхто з людзей не бачыў і бачыць не можа. Яму пашана і вечная моц. Амен. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус Христос, хоть бы богатый стал бедным для вас, как вы взбогатились Его убожеством. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Єзус сказав фарисеям: «Быў адзін багаты чалавек, які апранаўся ў парфіру і тонкае палатно, і кожны дзень цудоўна банкетаваў. А нейкі жабрак па імені Лазар ляжаў каля ягонай брамы ў струпах і хацеў насыціцца тым, што падала са стала багацея. Сабакі ж прыходзілі і лізалі струпы ягоныя. Памёр жабрак, і ўзнесены быў анёламі на ўлонне Абрагама. Памёр і багаты, і быў пахаваны. У пекле, будучы ў пакутах, ён узняў вочы свае, убачыў здалёк Абрагама і Лазара на ўлонне ягоным, і, усклікнуўшы, сказаў: «Ойча Абрагаме, злітуйся нада мною і пашлі Лазара, каб памачыў канец пальца свайго ў ваду. Я халадзіў язык мой, бо я пакутую у полымі гэтым». Але Абрагам сказаў: «Дзіця, успомні, што ты атрымаў ужо сваё дабро ў жыцці сваім, падобным чынам і Лазар ліха. Цяпер жа ён тут суцяшаецца, а ты пакутуеш. І да ўсяго гэтага паміж намі і вамі пакладзена вялізная прорва, так што тыя, хто хоча, не могуць перайсці адсюль да вас, ні адтуль да нас не могуць перайсці». Тады сказаў ён: «Дык прашу цябе, ойча, пашлі яго ў дом бацькі майго, бо ў мяне 5 братоў. Няхай засведчыць ім, каб і яны не прыйшлі ў гэтае месца пакуты». Абрагам адказаў: «У іх ёсць Маісей і прарокі, няхай слухаюцца іх». А ён сказаў: «Не, ойча Абрагаме, толькі калі хтосьці з мёртвых прыйдзе да іх, пакаюцца». Тады Абрагам сказаў яму: «Калі Маісея і прарокаў не слухаюцца, то калі хто і ўваскрэсне з мёртвых, не павераць». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Пасланне арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, з нагоды малітоўнай падрыхтоўкі да прысвячэння Мінска-Магілёўскай мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана нашага Езуса Хрыста і ўдзячнасці за 35 гадоў аднаўлення структураў каталіцкага касцёла ў Беларусі. Найдаражэйшая кроў Хрыста умацуй нас. Дарагія браты і сёстры, юбілейны 2025 год пад дэвізам «Пілігрымы надзеі», які мы яшчэ працягваем адзначаць і карыстацца яго прывілеямі, з'яўляецца для нашага мясцовага касцёла вельмі адметным. Пілігрымкі ў юбілейныя святыні не толькі нашых дыяцэзій, але і ў базылікі ў Рыме, набажэнства і рэкалекцыі пакаяння, шматлікія малітоўныя акцыі паспрыялі ажыўленню і паглыбленню веры,
а таксама развіццю рэлігійных рухаў. Вельмі радуе, што ў многіх парафіях праводзіцца адарацыя найсвяцейшага сакраменту, у тым ліку 40-гадзіннае чуванне, святая гадзіна, засноўваюцца не толькі жаночыя, але і мужчынскія ружанцовыя колы, пашыраецца набажэнства ў першы чацвер месяца. Добрай традыцыяй ужо сталі пілігрымкі ў санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай, не толькі на галоўную ўрачыстасць у ліпені, але і ў кожную першую суботу месяца. На працягу 9 месяцаў у нацыянальным санктуарыі ў Буцлаве праводзілася малітоўная падрыхтоўка да прысвячэння Божай міласэрнасці і беззаганнаму сэрцу Марыі Мінска-Магілёўскай мітраполіі, якое адбылося 7 ліпеня 2025 года. У 2026 годзе спаўняецца 35 гадоў аднаўлення структураў каталіцкага касцёла ў Беларусі, які шмат стагоддзяў існуе на нашых землях і вядзе наш народ да Бога. Захвочваю ўсіх біскупаў, святароў, дыяканаў, кансакраваных асобаў, усе касцёльныя рухі і малітоўныя супольнасці, а таксама ўсіх вернікаў, да набажэнства удзячнасці за гэтыя гады аднаўлення і руплівай дзейнасці касцёла. Настойліва прапануем усім далучыцца да агульнабеларускай навенны, якая паспрыяе малітоўнай падрыхтоўцы да прысвячэння Мінска-Магілёўскай мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана нашага Езуса Хрыста, што адбудзецца 4 ліпеня 2026 года падчас урачыстасці Маці Божай Буцлаўскай. Святы Ян Павел II нагадаў: сучаснаму чалавецтву, часта зраненаму нянавісцю і насіллем, сёння больш, чым калі-небудзь патрэбна спазнаць адкупленчую моц крыві Хрыста, той крыві, якая не была праліта надарэмна, бо ў ёй уся моц Божай любові і гарантыя надзеі, ратунку, паяднання. Аднак, каб зачэрпнуць гэтай крыніцы, трэба вярнуцца да Хрыстовага крыжа, засяродзіць свой позірк на Сыне Божым, на яго прабітым сэрцы, на яго прабітай крыві. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, выбаў нас. Молімся мы ў літаніі да найдаражэйшай крыві Езуса. Для таго, каб распачаць новае жыццё, як раю вялікі папа, патрэбна нашае гарачае імкненне аднавіцца ў Хрысце. І самае галоўнае ў гэтым аднаўленні належыць сакраменту пакаяння і сакраменту Эўхарыстыі. У Эўхарыстыі мы маем Езуса, яго адкупленчую ахвяру, маем яго ўваскрасенне, маем дар Духа Святога, маем адарацыю, паслухмянасць і любоў Айца. Слуга Божая Ванда Банішэўская, містычка і стыгматычка, наша зямлячка ахвяровала свае цярпенні за святароў, а таксама за недахоп жывой веры ў найсвяцейшы сакрамент. Дзеля таго, каб быць дасканалым, пісала яна ў сваіх нататках, трэба ісці слядамі Хрыста, які кліча: «Ідзі за мною». Душу найперш павінен ахапіць агонь Божай любові, а гэты агонь выплывае з найсвяцейшага сакраменту, які з'яўляецца асалодою для ўсіх сэрцаў, што шчыра аддаліся Пану. Вельмі спадзяюся, што малітоўная падрыхтоўка да прысвячэння мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана, нашага Езуса Хрыста, паспрыяе абуджэнню нашай глыбокай удзячнасці эўхарыстычнаму Езусу, што яна заахвоціць святароў і вернікаў, дзяцей і моладзь, адараваць збаўцу з належнай пашанай і годна прымаць яго ў святой камуніі. У нацыянальным санктуарыі Марыі ў Буцлаве асноўным днём, прызначаным для супольнай цэлебрацыі Эўхарыстыі і набажэнства, прысвечанага найдаражэйшай крыві Хрыста, будзе кожная першая субота месяца на працягу ўсяго перыяду падрыхтоўкі з 4 кастрычніка 25 года да 4 ліпеня 26.
Тэксты набажэнстваў на паасобныя першыя суботы, падрыхтаваныя выдавецтвам «Про Христо», будуць змяшчацца ў часопісе «Аве Марія», а таксама на інтэрнэт-старонках «Catholic By», «Catholic Minsk By», «Аве Марія By». Дарагія браты і сёстры, шчыра запрашаю ўсіх да ўдзелу ў гэтай малітоўна-духоўнай падзеі. Праз набажэнства да найдаражэйшай крыві будзем дзякаваць Богу за яго літасць да свету і да нашай айчыны, да ўсіх нас, нашых сем'яў і супольнасцяў. Будзем прасіць аб спакоі ў свеце, давяраючы яму лёс свету і кожнага чалавека. На час малітоўнай падрыхтоўкі да прысвячэння найдаражэйшай крыві Хрыста Мінска-Магілёўскай мітраполіі ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Духа Святога. Арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. А зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Богу, які заклікае нас да навяртання, каб аднавіць і ўмацаваць нашу веру, узнясём нашыя пакорныя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молимся за нунцыяў, каб іх апостольская дзейнасць дапамагла як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молимся аб спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молимся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молимся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Слухай нас, Пань. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Ісуса Хрыста. Цябе просім. Молимся за душу памерлай Фенько Яніны у 3-ю гадавіну пасля смерці, за душу памерлых сем'яў Фенько, Радзіон, Вільнявец і Жыбуль. Просім, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, жывучы на зямлі, імкнуліся да вечных каштоўнасцяў і ў Цябе шукалі дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага.
Тобі ахвярую, Пане мой, все моє життя, і тепер я Твой назавсёды. Это мое сердце, погляди, Ты любовь моя одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, все моє життя, і тепер я Твой назавсёды. Это мое сердце, погляди, Ты любовь моя одиная. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Христу. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, каб праз яе открылася для нас крыніца усялякага благословлення. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору серце Узносим их до падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвяжаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына,
Ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, яку небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную.
Вітай спожитку, у яким укритий землі неба, величний Створитель. Вітай напою, що дом наших стольний прагосподолить. Вітай криниця добрині могутной, сам Бог сусвіту у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічної пригожай. Вітаю, мана, що з небес спадає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, отчуйте смак этой, ліпший у світі. Вітаю древа з величного раю, завсюди повний соков життя тайних. Хто плод скаштує, до смерті так близькой не забоїться. Кожний день подай мені сили, піснею славлю Його, бо со мною Його милость, Он мой спасся, як прочу з ним. Бог моя сила, я не один. Кожний день подай мені сили, пісні славлю Його, бо со мною Його милость, Он мой спасся, як прочу з ним. Бог моя сила, я не один. Молимся. Усемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцями хвалы Христа, з яким разом терпим, обвящаючи смерть Ягоную, який живе и володарить на веки вечные. Амен. Святый Архангеле Михаиле, Його знищить Бог, а ти, князю войска небесного, мocою Божою, скинь миру славу, і інших злих духов, які на свою душу снують Господь. присядем, коли ласка, послухаем объявы. У понеділок, завтра, свято святого Михайла Архангела, опекуна Мінсько-Могилевской провинции Костела, святых Габриэля и Рафала Архангелу святая мша у 19 годин.
30 верасня ў аўторак успамін святого Гераніма, святара і доктара касцёла, святая імша таксама о 19 гадзіне. У сераду успамін святой Тэрэзы, дзіцятка Езус, панны і доктара касцёла. Аднайменная ружа аднаўляе свае абяцанні вечнай малітвы. Кастрычнік у каталіцкім касцёле асаблівым чынам прысвечаны малітве на ружанцы. Таму рада па справах сям'і пры канферэнцыі біскупаў заахвочвае маліцца ружанец у гэтым кастрычніку за бацькоў, жывых і памерлых. А папа Леў XIV запрашае ўсіх вернікаў кожны дзень на працягу наступнага месяца маліцца ружанец за мір, асабіста, у сем'ях і ў супольнасці. У Стоўцах ружанец кожны дзень на працягу кастрычніка будзе пачынацца ў 18 гадзін, а пасля яго заканчэння будзе цэлебравацца святая імша. На гэтым тыдні таксама ў чацвер 2 кастрычніка ўспамін святых анёлаў-ахоўнікаў. Таксама на гэтым тыдні прыпадаюць першая чацвер, пятніца і субота. Набажэнствы пачнуцца ў 17 гадзін, потым о 18 ружаніцы святая імша. У чацвер святая імша ў 23:00. У суботу ўспамін святога Францішка Асійскага. Заахвочваем купляць новы нумар часопіса «Аве Марія», цікаўцеся навінамі касцёла. Ёсць малітоўнік «Прасіце і атрымаеце», у якім змешчаны літаніі, навенны, вяночкі. Малітоўнік за памерлых «Вечны адпачынак дай ім, пане», а таксама ружанцовыя таямніцы. Ужо ёсць календары на 2026 год. У наступную нядзелю імша у нашым касцёле, як звычайна, у Жацерава і ў Ацэдзе у 8:30 раніцай. Дзякуем за ахвяраванне на патрэбы парафіі. 4 кастрычніка адбудзецца ружанцовы кангрэс у Магілёве. Замоўлены аўтобус на 19 чалавек. Вельмі заахвочваем аніматараў усіх ружанцовых колаў прыняць удзел у кангрэсе. Арганізатары просяць паведаміць пра свой удзел да канца верасня. Паспяшайцеся з вызначэннем наконт таго, ці будзеце браць удзел у паездцы. У суполцы Вайбера ёсць тэлефон арганізатара паездкі пані Людмілы Валіцкай. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі и с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Побияни наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Побияни наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от греха бережи. Побияни наш Чудотворца, стал вершиной оборонца, нам шлях избавления покажи, край
святою опекою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу общину від нападку злого духа. Через Христа Пана нашого. Амінь. Владарка и земли, и неба, да тебе звертаемся в потребе. У тебе радунку мы шукаем, разоруженец слитости чакаем. Ружанцова Панна Мария, у тебе радунку мы шукаем, разоруженец литости чакаем. Ружанцова Панна Мария, Маті, ти прийшла з одним жаданням радовать людей от покарання. У тебе радунку ми шукаем, разоруженец литости чакаем. Ружанцова Панна Мария, у тебе радунку мы шукаем, разоруженец литости чакаем. Ружанцова Панна Мария. Святого